Шановні парафіяні, уміловані у Христі Пану брати і сестри, люди доброї волі і всі слухачі недільної проповіді. Хотів би сьогодні засяродитися у наших розважаннях у 16-ю звичайну неділю на другім читанні з послання святого апостола Павла до Ефесців. Святий Павел нагадує нам про місію, яку Єсус виконав, знищивши всю ворожість, яка існувала як наступство граху поміж чоловічеством і Богом, природою чоловічою і Божим володарством. Єсус це зробив. Закон заповідів знищив навчанням Господь, каб з двох створити у собі одного нового чоловіка, усталёвуючи мир, і в одним тілі знов примирити одних і других з Богом праз криж, забивши на їм ворожість. Єсус праз криж знищив ворожість, яка існувала поміж чоловіком, який збунтувався, не послухався Бога, і поміж володарством Божим. Ворожість. Але найперш розважання почну від того, як ця ворожість нищить самого чоловіка. І гэтай ворожості найбільш треба позбиватися у Христі. Це ворожість моєї сапсаваної натури, з якою я змагаюся і буду змагатися до смерті. З наступствами граху, з пихою, з пожадливостью тіла, з моїми слабостями, з моїм грехом. Це боротьба до кінця наш йде. Але ця боротьба, вона має сенс і перемогу тільки у Христі. Чоловік нездольний положити помост поміж своєю природою і Богом. Христос з'являється цим мостом. Це Він відбудував і відбудовує відносини чоловіка з Богом. І Він прийшов примирити нас з Господом. І це відбувається праз криж. Чому так тяжко нам дається духовне життя, брати і сестри? Чому християнство це шлях крижовий? Іншого нема шляху. Коли хто думає, що осягнуть досконалость, святость і найвищий уровень любові можна самому своїми здольностями, той помиляється. Тільки у Христі, тільки з допомогою Його ласки. І тільки тим шляхом, який Він нам показав. Тому Христос повинен бути у центрі моєго життя, особистого найперше. Христос мені потрібний, я кілька разів це повторяю. Христос мені потрібний. Він не потрібний моєму мужу, моїм дітям, сусідям, іншим. Мені потрібний, мені Христос. Я постійно бачу цей розлад моєї природи. Як святий Павел той же каже, «Ведаю добро, імкнуся до добра, але чиню зло, якого не хочу». У нас навіть у самих не хапає терпеливості, правда? Сам об этом розважаємо не раз. Наша моц у Христі, і ми з Христом повинні працювати над гэтым, не утікаючи від свого крижа, беручи свій криж. Тому Єсус каже, хто хоче йти за мною, нехай бере свій криж. Свой криж. Не сусіда криж. Потім візьмеш сусіда криж. Бери свій криж. Іди з Христом сам, перемагай свої слабості. Працуй над собою. И вот эта ворожесть, которая во мне, я ее зауважаю, ворожесть. Я хочу быть добрым, я хочу любви трывать, але у меня не отрымовывается, потому что мой грех, моя слабость, моя нелюбовь до самого себе, моя ворожесть, она не дозволяет. И тут треба на криж. Тут разом с Христом надо умирать от своего эгоизма, своих пожадливостей, своих кривдов. Самая головная праца, браты и сестры, это праца, как ува мне примирить этих двух людей.
Мы нават часто так кажем: «Ойче, так як бы во мне два человека были». Не? Один Виктор и второй Виктор. И так меняется он, то один, то другий. А где я настоящий? Где я сапраўдны? А святы Павел каже, каб з двух гэтых стварыць у сабе аднаго новага чалавека, дайсці да гармоніі ў сваёй людской прыродзе, упарадкаваць думкі, пачуцці, эмоцыі, да, умець іх кантраляваць з Господам, да, быць чалавекам міру. Павел каже, апостол, Ён, Езус, мір наш. Езус наш мір, які учыніў адно і другое адзіным і мур варожасці знішчыў у целе сваім найперш. Ён упарадкаваў прыроду чалавека. Аздаравіцца духоўна, інтэлектуальна, эмацыянальна на ўсіх узроўнях чалавечай прыроды мы здольныя толькі ў Хрысце. Толькі ў Хрысце. Таму супрацоўніцтва з крыжам Хрыстовым, з ягонай ласкай, гэта неабходна. Не уцікай ад крыжа. Працуй з Господам, будь цярпелівы да сябе, да сваіх слабасцяў. Калі Павел казаў, да, мы ведаем таксама сітуацыю, калі Павел казаў: «Господі, ну забяры ў мяне та жала, забяры», разважалі таксама ў пропаведзі недавно нават. А Езус кажа: «Хопіць табе маёй ласкі, спадзявайся на мяне. Я разбурыў мур варожасці, я дам табе супакой. Я ёсць мір твой». Але самае галоўнае, каб я сваё сэрца Богу давяраў, працаваў. Я сёння казаў на ранішняй пропаведзі, да, што у нас адразу такая пакуса, вот мы працуем у парафіі кардыятэрапія з Господам. Да? Вітя, жонка кажа мужу: «Вітя, иди на кардиотерапию, работай над собой, иди». Понимаешь? Мне уже надоело с тобой же, иди. Иди, ты таки вредный, иди работай над собой. Не Витю посылай, сама иди. Не надо никого посылать. Иди, сам работай над собой. А когда ты досягнешь спокойствия в сердце, миру, пробачения и так далее, и ты изменишься, и Витя скажет: «Валя, а где ты была?» «А ну, была на кардиотерапии с Иисусом». Не? «А можно мне пойти туда? А то я такий нервовый, вредный». «Ну, пробуй, иди». Это зусім іншае. Я працаваць павінен над сабой. І увага, далей. Калі я з Христом працую над той варожасці, якую во мне асабіста, да, упарадковую сваю прыроду, то тады мне лягчэй разбураць варожасць паміж сваімі роднымі і блізкімі. Быць чалавекам міру непроста. Это сколько трэба мець цярпення, сколько трэба мець любові ў сабе, каб нават у дробным канфлікце сямейным выйсці насустрач. Моя гардыня, моя крыўда, а чаму я должен? А чаму я павінен? Ты нічого не павінен. Але калі ў тваім сэрцы ёсць мір, ты хочаш міру. Дух Божий тебе вядзе, Дух Божий тебе заклікае, каб ты ішоў нес мір. Многим людям так кажу: «Ойча, ну вы кажете о пробачении, а он же не хочет исправиться». Подожди, почакай. Ты над своим сердцем працуй. Калі ты будешь человеком миру, то Бог пачне дзейнічаць праз твоё сердце. Ты будешь миротворцем. Гэтага так не хапае у нашым сучасным асяроддзі паміж людзьмі. Паглядзіце, людзі пазакрываныя, злосныя, нервовыя, да? То есть усе мы замкнутыя ў сваім мірку. А Господь кажа: «Вы соль зямлі, вы святло свету, нам несці ты мір, але яго трэба найперш у сабе здабываць». І праз яго, Езус кажа, это апошні сказ сённяшняе чытанне, праз яго, праз Езуса мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Калі я ў сабе вось гэты мір Божы маю, уладкаванае душу, уладкаванае сэрца, я тады магу весці за сабой другога чалавека у адным духу.
Ідём разам. Таму, мае харошыя, вельмі важна, каб мы памяталі, дзе моц, не баяліся крыжа, што Гасподзь забіў варожасць праз крыж, знішчыў праз крыж, прымірыў праз крыж. Таму так непроста будаваць адносіны. На любым узроўні. Паміж сабою, сам з сабою, прабачце, паміж сужанцамі, у суседстве, на працы, везде, у грамадстве. Але распачынаем заўсёды толькі ад сябе. Гасподь, няхай Твой Дух дапамагае нам працаваць над уласным сэрцам, каб мы дазвалялі Твайму Духу дзейнічаць моцаю, разбураючы усялякую варожасць, найперш у нас саміх. Амен.